Добрая раніца, моя шановная пятница. Мы з вами працягваем субнаўтыку. Я вельмі спадзяюся на тое, што я яе сёння скончу. Вельмі на гэта спадзяюся, шчыра кажучы. Бо я зашатаўся ўжо бадзяцца па гэтых мясцінах. Так, пакуль у нас тут все прапампоўваецца і запускаецца, шэйдеры перапрацоўваюцца, мы павярнуліся выдатна, што мы тут знаходзімся. То, што мы знаходзімся на сваёй арыгінальнай першай базе. Гэта вельмі добра. Так, папіць. Адзін возьмем папіць, мабыць. Вады нейкай, правда? Ежа хапае, здароўя хапае. Што нам трэба будзе сёння зрабіць? Нам будзе ў першую чаргу трэба тэры. Ну, мабыць, так, такі будзе. І да халеры ежы. Вось, так што мы гэта пазбавімся. Гэта паскудства. Шчыра кажучы, нам не трэба. А можа батарэйкі скіну. Будзе... Няма запампавацеля гэтага. Дзе зароднае, гэта падзароднае абсталяванне, я не разумею. Таму што тут у нас сілкуюцца выключна вялікія. А што ў нас ёсць? Глядзіце. Я знайшоў, як рабіць тую справу, якая ў нас з чырвонымі кветачкамі. Памятаеце, што не атрымлівалася? Якая знаходзіцца ў нас там, далёка ажно. Каля базы з гэтымі божухна. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чужынца. Во! Чужынца. Што мы будзем рабіць? Ось у нас тут, бачыце, зваротны рэзанатар з'явіўся. Быў акустычны, а нам мусіць быць зваротны. Што ён такое нам дае? А дае ён вельмі карысную рэч. Менавіта на адлегласці страляць бурбалкамі. І гэтае нам трэба будзе зрабіць. Па-першае, акустычны рэзанатар у нас маецца, маляванае скло, стронцый і крыштал гэты. Ён у нас ёсць на той мапе. Адпаведна, там мы яшчэ будзем карыстацца гэтым рэзанатарам, таму мы гэтае пакінем на будучыню бліжэйшую. Тут у нас усё, што неабходнае, мы зрабілі сабе. Чаго мы не зрабілі, дык гэта вось гэтыя рэчы. Так, бо мы знайшлі 3 кропачкі свае. Скуль мы ўзялі гэтыя абсталяванні. У мяне яшчэ у інвентары знаходзіцца наступная рэч. Зараз пакажу, дзе яна. Кіслотныя мехі не. Не. А куды ж я яе засунуў? О! Вось гэтую рэч нам скарыстаць трэба, таму што з яе дапамогай будзем перамяшчацца пад вадой даволі хутка. А дзеля гэтага мне патрэбна знайсці паляпшэнні. Выявілася такім чынам, што гэтыя ячэйкі менавіта яны адчыняюцца, калі мы гэтае паляпшэнне адкрываем на старых базах, якія знаходзім. Вось зараз я знайду відэа. Мы будзем шукаць караблі па ўсіх месцах, па ўсім гэтым асяроддзі нашым, каб праверыць усё мы, што трэба было, знайшлі. Ну, у сэнсе таго, каб прапампаваць. Мне галоўнае толькі ўсталяваць гэтае адное паляпшэнне, наша абсталяванне, якое палепшыць нашу хуткасць перамяшчэння. Мне ўжо не цікава там апалонік гэта прапампоўваць і так далей. План такі. Мы ячэйку шукаем сабе. Зараз як палепшыць, як уставіць гэтыя вось вентылятары, назовем іх так. Мне трэба толькі знайсці накірунак. Вось сюды. Шукаем базу першую, яка у нас по туторыяле так званым маецца. Так, наколькі я памятаю, унізе тут. Аскепкі.
Аполлонік тут усялякі, так? Колькі я пам'ятаю, ніжэй нічога не было. О, халера, чаму яна зачыненая? Вы бачыце? А, не, не зачыненая, яна адчыненая. Буркоча нешта тут пад нос сабе. Так, недзе тут у гэтым асяроддзі база была. Ну і нам яшчэ не трэба выйсці за межы базы. Ну, базы, божа, мапы. Дрэмер, вітанышкі, вітанышкі. Вось, так што план, я спадзяюся, даволі зразумелы, кароткі. Апошняе нашае паляпшэнне, якое мы знойдзем сабе у гэтых вось мясцінах, тыпу інгольскі гал. Яно будзе тычыцца менавіта таго, што мы зразумеем іншапланетную мову. Так. Гэта срэбра. Валера, дзе гэтая база? Это все той. Буркоча. Тут я бачу, ўжо мы наблизіліся да гарачых крыніц. Памерлыя крабы. Так, цікаво, ми тут щось робили, не пам'ятаю. Так, вибачаюся. Во, ось базка. Зараз проверим тут яе. Памятаю, што я яе даследаваў, гэтую базу. А, тут толькі Ноа, гэта не тая база. А, тут гэта мы вывучалі. І тут, наколькі я памятаю, не было ніякіх баз. Правда, ці не? Было. Лера, не памятаю ўжо. Тут была іншапланетная штосьці такое. Паглядзім. Нет, тут Аполлонік. Нешта такое.
Там у нас был, и мы все собрали, правда? Там у нас была черная скрыня. Так, выключно черная скрыня. Тут внутри. Там что лежала бутылька. Ага. И тут больше ничего не было, правда? Бессенсовное. Ну что ж, плывем назад. Аполлоник там, значит, мы оттуда пришли. Еще скрыню, якую мы доследовали. Так, короче, давайте покуль отсюда съедем. 30 seconds. Heat danger. Вертаемся. Там было налево. Алекс, вітанки, як твоя справа? Що у тебе чутно цікавого? Так, хвилинку дайте я погляжу яшчэ, дзе гэтая паскудная пячора. Так, мы рухаліся ад базы на... Мусили рухаться от базы. На полдень и усходний полдень. Так. Бачите, я здалека заплыл. Вось, нібы гэтая гора. Так і ёсць. Што тут у нас, соль? Вось, карацей, так. Ёсць паветра, вось гэта трэба было націскаць. Вось так. Усё астатняе мы зафіксавалі сабе, правильно? Все засканавалі. Чэпа таксама. Добра, першая ёсць. Таму пайшлі далей. Так, патроху, пакі не ведаю. Можа, наступных выходных побачымся, якщо не заняты. О, добра. На наступны... Чакай, якія гэта даты, наступныя выходныя? Гэта 13-14.
14 я буду заняты дакладна. 14 ўжо ёсць, 14-15. Так што паглядзім. Што, куды і да чаго? А ты, я так разумею, не высылаў, правда ж? Для Шагрэля нічога пакуль што. Так, давайте глядзець, дзе там другая наша пячора, якая мне трэба. Яшчэ нет. Ну, я так разумею, ты привезці хочаш, што сам уже не будзеш высылаць, калі будзеш на наступных выходных тут. Так, гэта ў нас паўночны ўсход. 60-70. І куды ты там ляціш, божухна? Ось яшчэ пячора адная, добра. Так, паўночны ўсход. Поўдзень, поўдзень, поўдзень. Так. 60. Ось сюды нам. Ось такая музыка мне падабаецца. Так, ось яна, гэтая рыбіна. Тут унізе недзе яшчэ. Ось яна пячора. З гэтымі дадзенымі. Ну тут мы таксама былі, ўсё засканены у нас. Адзінае, што я... Во. Endurance upgraded. Inventory expanded. Мы цифру не адчынілі гэтую. Цифра мертва, не перадрукавалася зусім. So how she suffered the metal poisoning. Her hands trembled. Her gums turned. І були постійно було холодно, ми думали, що відвідини гарячих печер допоможе. Софі не заважала, і туди плавати цифри всі люблять. To get away with it. Фей, вітанки. Everyone loves Привезти і пиво попити. Я пиво не п'ю. return. Гарбати з тобою поп'ю. 3 Та якась вона не перевернулася. Минуло 2 дні, потім 3. at the bottom. Ми чули, як чорна скринька квилилася про вісмір десь на дні печери. А може в Ноа? The fourth day. І це сходження на борт цикади. New copy of Zipporah Mog. She was not our Zip. She remembered nothing since the day she boarded the Cicada. А як так? Ось ніяк так. Set her to her last known good state. До останнього так, я приголомшена. We are contract. Ми підписали угоду про відпрацювання боргу перед Альтерою, але будь-якій спільноті об'єднані довкола тягар боргу. Необхідна обіцянка відпусту. All is for Сурма свободи, свято всепрощення. in Babylon. Правителі давнього Вавилону проголошували відпуст, коли б сходили на трон. Now Але ні наші королі можуть відкотити календар перед день відпусту. Нагема має рацію, ми дійсно раби. Naima is right. We are slaves. I must know what Я мушу дізнатися, що в тій гарячій пещері є певна, ну а боїться того, що там сховано. to hide it. І він убив цифру, щоб це приховати. Певно, відпуст близько, бо в цьому океані ми знайдемо кращий спосіб виживати. Better way to survive. Жорстокість. Сучасний. Гэтай бляха грамадзянскай суполкі. Так, мы тут былі ці не былі, слухайце, неяк. Біякапсула не адсканаваная. Кочайні нібы мы тут не былі. За здарове жыцця? Не, прынцып па жыцці. Просто не карыстацца гэтымі рэчамі. Так, давай у Аполлонік. Яшчэ ўсё зачыненае. Так. Затым трэба паглядзець, куды нам далей рухацца. Так, ён накіроўваецца адсюль. Гэта трэці апгрейд інвентары. Мы ляцім на 230. Паўднёвы захад. Потым крыху паварочым управа.
Так, ну гэтую я дакладна пячору шукаў. І вось яна ўнізе хіба што так. Ой! Так, ад нашай капсулы паўднёвы захад. Паўднёвы захад вось сюды. Халера, гэтыя пошукі. Так, у плыню не трапляем. Вось яна наша лодка. Вось там унізе база. Так, тут мы б дакладна былі, бо мы гэту маску, бачыце, нават адсканавалі. Endurance upgraded. Inventory expanded. Інвентар пашыраны. І пакуль што нельга. Халера. Так. Вяртаемся. Так, чи щось сильніше? Ось волі аматори, бляха, пожартовать на конт того, що коли ти не п'єш і не палиш, то нечто уживаєш в таким випадку. Не-не-не. Ні перше, ні другое, ні третє. Так, на місце. Треба з жерці випити. Добре. Зараз будемо шукати, де там наступне наше четверте поляпшэнне. Так, четвертое поляпшэнне у нас знаходзіцца дзе? Бляха, на 80-90 на ўсход. Підорить. Сюрстронг. Ты ведаеш, я давяраю таму досведу, які іншыя людзі атрымліваюць, калі ванітуюць ад гэтага паху. Вось, таму, мабыць, не. Я устрымаюся ад таго, каб сюрстронг карыстаць і ўжываць. Так, на ўсход ён ляціць сюды пад гарачую гэту зону, але з левага боку. І далей што? А далей тут цикада стаіць наша. Уйом біокапсулу, усё, зразумела. Так, на ўсход гэта захад, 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 поўдзень, поўдзень, поўдзень. Паляцелі. Гэй, пленяр, ты ведаў, што ў выканаўца Neverlove ёсць трек Дзед Максим? Не, а што за выканаўца? Я такого не ведаю. Я варты таго, варта, каб паслухаць яго? Так, тут нам трэба знайсці рэшткі цикады. Вось яна ўжо мроецца наперадзе. Мы дакладна даследавалі цикаду, але я не тыцкаў у кампуктар. Окей. Во, бачыце. Endurance upgraded. Inventory expanded. Так, інвентар пашыраны. Welcome aboard. Так, дайце-ка я выйду, і нам трэба адрамантаваць. Вось так. Так, прыемненька. Метал.
Мятол. Калі мятол, то разумею тады. А з чырвонай плесені такую песню ведаеш? Чырвоную плесень ведаю, і дык можа і песню слухаў, але ўжо не памятаю. Это ж давно было. Так, давайте 5-й апгрейд. 5-й апгрейд у нас знаходзіцца ў накірунку поўнач. Это далёка ці не? Гэта Янгол ён праплывае, а потым у шчыліну. Не, ага. Ну гэта зусім побач з базою. Мы там 100% былі. Паслухай трек, добра, абавязкова паслухаю. Не, ты ведаеш, з усёй чырвонай плесені у душу запала на ўсё жыццё іх вершык пра осліка і Магамета. Псіх. Шалёны. Што яны так дэнервуюцца, калі я побач праплываю? Кавалачак Тэнс, там здаравенны был мужик. Ну так, гэта я чуў. Гэта я чуў. Так, ось наша баска, ён і плыў на поўнач, правильно? Хутчэй за ўсё. Так, ось тут. Чекайте, я туди поплив. Стопе, щось не тієї місцини. Так. От бази ён накіроўваецца, не трошки не туди. От бази ён накіроўваецца. Ось подається сюди. Во, вось каля гэтай ён праплывае. Потым ён ось тут падаецца, сыходзіў. Кудысьці сюды. Оба-на. І ось тут у нас баска. Не, не тут. Ось я. Во, я тут быў, дакладна быў. Опа! Tool quick access improved. Tool Quick Access Improved. Это ён нам інвентар пакуль што пашырае. Цікавіць, ён нам дазволіць все ж таки паляпшэнне наше ў сэнсе палявання павесіць нам на рукі. Ой. Так, потому что я сапраўды разлічваю на тое, што мы сёння апошні раз гуляемся. А гэта што ты хочаш? Крапленне насценнае. Дарэчы, вы бачылі, што ў мяне зараз энергія 100, то бок ён на сонейку сам зараджаецца, чмырыць. Так, кавалачак тэксту, гэта мы ведаем такое, палівал гракі. Так, кракену таке скажы, што ён шалёны. Дарэчы, з кракенам столькі сцёбаў зрабілі ўжо, бо яго там нават у акварыум спрабавалі пасадзіць, яго нават выцягвалі кудысьці ў іншую лакацыю, карацей, прышпільна. Здзекуюцца хлопцы. Гэта жуть. Так, чакайце. Зараз паглядзім, што ў нас далей тут будзе. 5-й апгрейд. Гэта таксама ён ад баскі плыве на поўдзень. Нават на поўднёвы ўсход.
Трэба будзе павярнуцца зноўку да базы. Паўднёвы ўсход, мы, дарэчы, што плавалі ў першы раз. Ёсць такое адчуванне. Так, плывем толькі ўжо з правага боку ад тэрмазоны. У гэтую дзірку, дзе я быў, дарэчы. А, не. Усё, я праябаўся, я знайшоў, куды ён нырца дае. Так. Давай вяртаемся, тут недалёка. Гэта ты мяне клічаш? Недзе там ежа, кажа. Ніхіра сабе. Так. Так, ось сюды нам. Сталактиты, сталагміты. Так, вось яна гарачая зона. Мы там паляцелі ў дзіркі гэтыя. А нам трэба было ў пячору заляцець. Пішэй. Так, вось тут бачу адтуліны. Вось недзе ў гэтым вось месцы. Вось у гэтай гары. Уваход. Это соли. Heat warning. Оу, чекай, дык мы тут былі. Гэта ж пячора тая вялікая, ну. Что за холера? Где наш Аполлоник припаркованы? Так, варвай, вітаночки. Ось ён наш спецпризначенець, як маєшся. Добре маюся, дякую, дід, ну ти аквалангіст. Тож наліт, так. Чекай. Чекай, я нешта не разумею, недзе я заблукаў. Ён па гэтаму акрайчыку даплыў да... Вось дасюль ён даплыў. Вось я ж бачу, я акурат такі гляжу на гэтае ж месца. Вось гэтае. Де тут гэтае ябучае паляпшэнне? Оп, яшчэ вось тут ёсць у нас. Ой, цішэй. Так.
гэта не тое ўсё. Трошкі не так выглядае. Так, гэта кісень. Кіслароджа. Але ж гэтыя мясціны ўсё роўна вядуць туды. Так, чакай. Давай далей паглядзім. Не, курва, вось у гэтай пячоры я не быў дакладна. Так, яшчэ раз. Вось тут гэта я дакладна прапускаў. Гэта будзе новая пячора нейкая. Так, плыве, плыве, плыве. Знайшоў дзіркі. Давай выплываем нахер адсюль. Так, вось. Ідзі ў пекла. Так, мы тут яшчэ плывем, плывем, плывем. Шукаем гэтыя адтуліны ў дне. А, о, вось яны, гэтыя адтуліны, так. Во, вось яна. Ці не? Гэта яна, ці яна, не яна? Еее! Знайшлі. Валера, цябе бярэ. Давай, што тут? Софі, записи Курултаю, день 665. На гейм хотіла зустрітися завтра, бо вважаю, що мене може принукувати, але вона така хитра. Направду ти вважаєш мене хитрою? Виправся. На гейма дуже хитрая. You never say, I think. Why? So now my ecologist cares about the life of people as well as zooplankton? Oh, I love people. Я люблю. А людей не певне. Tell me about the Ти розкажи мені про людей. Аніціни, who is feeding off відпускники харчуються дарами довкілля. Що буде з екосистеми? Для виживання цього місця бракує первинної продукції. On by it. Вона висить на волосинці, харчується мертвою матерією. Якщо ми будемо збирати і рибалити, The truth трофічна піраміда просто впаде швидше. not possible. Неможливо. Тут стільки життя. life sustained by Життя, яке існує за рахунок власного гниття. Це піраміда. Have to build a colony. Нарешті ми мусимо облаштувати колонію тут. Тобі відома таємниця Блимки. Ніхто не прибуде нам на порятунок, як ми виконаємо місію. If the goal Якщо коралові сади помирають. just meant the coral gardens. А ти вирішила, що мені що? Я не побачився. Так, а тут? О, нікого нішу розблокували. Dexterity upgraded. Tool quick access improved. Усьо. Я капсулу так само отсканили. Гэта не трэба мне сканіць. Мэблі тут нема ніякай унікальнай, правда? Яшчэ одна рыба. О! Так, заряднік гэты. А, ну ён у мяне ёсць, таму і тытан упаў. Усё, мы знайшлі ўсе паляпшэнні. Гэта у нас ячэйкі з'явіліся, а гэтае гаўно не з'явілася. Ой, блин. Як яго разблокаваць? Тут яшчэ адзін нейкі у нас ёсць. Так, вяртаемся. Зараз сабе гэтых вось хлопцаў наловлю, каб вода была. Мы зараз паплывем на нашу новую базу, якая знаходзіцца там каля... Якія, божахна? Іншапланетнай расы. Ну, ось тая база, карацей. І будзем рабіць сабе паляпшэнне для нашага рэзанатара.
Дзед забыўся пра чацік. Не забыўся. Не забыўся. Тут просто бачыш, да халеры трэба было кантраляваць на ютубе, дзякуй богу, нікога не было. Так, ты на наступным тыдні будзеш стрыміць ці ўсё вакацыі? На наступным тыдні? Не, гэта не вакацыя ў мяне. Так, павінна быць кожны дзень, як заўсёды, 5 дзён. Я яшчэ думаю, можа заўтра пастрыміць, але я не ўпэўнены. Там паглядзім, карацей. Зранку маецца на ўвазе пастрыміць. Усё ўжо ляціць. Дарэчы, яшчэ хто не ведае, ёсць прышпіл з гэтым спрутам. Такога чыну, што калі ты будуеш базу побач з гэтай вось акраінаю, ён падлятае да цябе, падплывае ў сэнсе да цябе. Ну і спрабуе акустычную валною гэтую хвалю аглушыць. І прышпіл заключаецца ў тым, што ягоная хваля, яна дабудоўвае без выкарыстання ресурсаў будь-што. То бок хлопцы літаральна на 1% будуюць штосьці, потым гэтай хвалі б'е, вось, і дабудоўваецца аўтаматычна да самага канца. Так, усё, мы амаль што на базе сваёй. О, 165 пажму. Так, будзе ў цябе 165. Што там, куды там не атрымалася? Так, давай вадзіцу. Вадзічку мне, калі ласачка. Так, і вось гэтыя два. Гэта як-небудзь. Глядзіце, нам трэба зрабіць сабе паляпшэнне. І гэтае. Вось гэтае. Амаліраванае скло і стронцы нам трэба, правда? Давай паглядзім у нас на стронцый. Свінец Германії, срэбра, срэбнае. Стронцы. Целестин трэба будзе забіраць. Целестин. Целестин, чакай. А дзе ён у нас маецца? Блядь. Усё. Так, гэтае. Целестин. Хто памятае, дзе ён тут быў? То есть я не памятаю, дзе ён тут быў, Целестин гэта. Даецца, ён быў недзе. Вось тут. У любым выпадку нам трэба будзе збіраць вось гэтыя белыя, бачыце? Рэчы, якія растуць. А Целестин быў недзе ўнізе. Во, згадаў. Не ўпэўнены, што мы вось тут правільна будзем ехаць, плыць зараз і знойдзем яго, але я памятаю, што паблізу недзе тут было. Так, гэта кварц? Не, гэта не кварц. О, бляха, колькі гэтых накідалі ўжо, паскуднікі, настралялі па мне. Вось мне трэба ўверх. Валера, тут нема Целестину. Па сутнасці толькі адзін знайшоў. Цікава, ці хопіць мне на злітак гэтым. Вось гэта яшчэ трэба. Нешта я задалёка адплыў ад свайго Аполлоніка.
Полонік, давай сюди. Угу. 30 секунд уже засталося. Так, а вось гэта не Цэлесцін? Вельмі падобны. Ось тут быў. О, яшчэ. Так, добра, яшчэ два. Все, падаецца, хопіць. Что тут? Полепшаныя ласты. Чакай, зноўку згубіў Аполлонік. Вось. Поплыли. Лёха, вітанкі. Пайду зашылю крыху. Добрага табе адпачынку. Стрелок, бляха, от бога. Так, вот такая наша база. Так, стопай, не сюди. Ось сюди треба. Стронций, так. Давай два. Готово. Кольки треба шкла? Два. Шкло. Одно есть. Два. О, олдскул вітанки. Водолазом вітанки. Іншых шкода. Так, гэта на гэтую хуйню нейкая вялікая обнова. О, я не ведаю, слухай, я не бачу, каб была нейкая обнова тут. Мне, до речі, не обновлялося нічого. Забыўся, што ён стрымер. Гэта ты пра тое, што на чацік забіў, Лёха, ці што? Так, давай мне гэтае паляпшэнне. Давай яго сюды. Так. Во! Глядзіце, як яна ўмее. Прышпільна, правда? Так, усё. Пайшлі. Будзем зараз рабіць тое, што мусім рабіць. Сёння зранку А я не бачу, слухай. Можа, штосьці ёё? Паглядзім. Так, памятаю, што нам недзе тут трэба было, потым вось тут. Бо пад нашай базай, я памятаю, было, правда ж? Тут у нас усялякая соль. І гэтак далей. А вось тут, калі не памыляюся, выйсце туды да кветачак. Давай толькі паглядзім. Пад лепшым кутом. Так, вось тут, во, гэтыя ружовыя кветкі.
Сюка. Ай, шоу нахер. Психоковалок. Кидается на все живое, на во что? А, тут просто яно святло нейкае мае. О! Так, адчыніўся? Адчыніўся, добра. Так, плывем назад у Аполлонік. А дзе ён, дарэчы, дзе яго пакінуў? Таму на мапе няма. Блядь, на тым баку. 30 seconds. Блядь, ты здзекуешься ці што? Просто шкляныя нейкія дзверы. Oxygen. 30 seconds. Так, цяпер плывем туды. Дарваўся да кампа і гуляе прыгажун. Новы біём дадалі, олдскул, не халера сабе. Я не чуў, але паглядзім. Паглядзім, што за ён. Так, тут у нас проста гэтыя клешні, яны тым накірунку растуць. Наколькі я памятаю, там таксама была магчымасць у нас пазбіваць, правда ж? Вось тут. Але тут ужо паляпшэнне, якое нам трэба будзе адчыніць. Чакайце, калі ў тым накірунку сыходзіць гэтая тентакля, то, мабыць, там нешта будзе, не? Во яна. Так, бачу одную, бачу другую, ёсць другая. Ай, паскуда. Так, адчыніцца? Так, адчынілася, добра. Аполлонік сюды. Так, гэта была другая, правда? Давай паглядзім зараз на наша гэта перспектыўнае паляпшэнне. Як яно тут выглядае? Кветачак пакуль не бачу. І яно яшчэ зачыненае, добра. Так, яшчэ тентаклі туды ёсць, так што паехалі туды.
Так, тут у нас ажно 2 тентаклі. Так, там у нас забруджаная гэтая кіслотная зона. І наколькі я памятаю, тут у нас кветачак ніякіх не было, апроч толькі гэтага спрута, правда? Нічога цікавага. Нешта шэпча. А хто гэта шэпча? А ну наверх, давай поглядим, что там. Так, тут межа мапы. Валера, щось я не бачу тут. Пакуль што паблізу ніякіх гэтых раслін. Аполлонік гэты я памятаю. Так, смокнуть энергию. То есть еще тут. Отчепися. Где он? Вітаночки, вітаночки, потати, вітанки. Так, знову межа мапи. І я не бачу ніяких слідів наявності гэтай расліни, якую нам треба збивати. Ведаеце што? Треба будзе паглядзець все ж таки. Так, это мы завершили. Гэта у нас, як завецца, дарэчы, апгрейды? Я. Не. Гэта не апгрейды. Гэта, па-моему, падаецца мутацыі, так? І біямоды гэта завецца. Адаптацыі, во. Гэта адаптацыі. Так. Тое, што ў нас пад базай мы зрабілі. Так, потым мы зрабілі яшчэ недалёка ад гэтага гала на правы бок. А потым
Мусіць быць недзе трэці. Пытанняў няма. Але дзе гэты трэці? Усё. Узгадаў. Ну як яно, нагадалі, вядома. Але я памятаю, мы ж сапраўды знаходзілі разваліны карабля. І праз гэта карабль уваход у пячору быў. Ухіляемся ад акулы. Ось яна сюди тентакля ж виходила. Так. Ем, полетели. Отчепися, малое. Ёсть трапляние, ну что? 2 кветочки у тебя? Не, у яе 3. Пытанне толькі дзе трэця. Successful. Return to the adult angel cone to check the status of the main viral bloom. Е-е-е. Давай. Так, там до холери акул було, подається. Наколькі ж магутная бляха гэта палепшаная батарэйка, якую мы знайшлі. Так, а чаму ты зачыненая? А, таму што вось. Тут яшчэ свае кветкі. Але адная не можа быць, хутчэй за ўсё тут яшчэ нешта ёсць. Ух, холера, як яно далёка. Successful. The viral factory has starved, and the adult angel comb is healing. The angel comb is a proven gene donor. Recommend you insert your hand into its core and take a sample.
Ну, гэта я беру, буду браць і рабіць. Папа, давай. Акумскае бачанне. Зараз вы можете сприймаць поляризованное... Што? Што гэта за зрок такі? Поляризованы? А на што ён мне патрэбны? Так, у нас было нешта вось тут, памятаеце? Іншапланетнае. На што мне такі зрок? Не зразумела пакуль што. Мне трэба было вось гэтая мова, каб я ведаў іхную мову. Я доплыву гарячай вады да турбіны. Знайдзіць галоўную панель кіравання, щоб запустити электростанцію. Галоўная панель кіравання, каб запустити электростанцію. А пам'ятаєте, у нас ще патрабаваўся скан зрабіць. Типу на крайчику турбіны была такая пашкоджанне, дзе яны казалі, што трэба мець біясканер, каб гэта адсканаваць. Так, мы поплылі наверх, я не ведаю, што тут, куды тут ще. Кажуть, шукаю уваход у нейкую перабору. Там, вось, глядзіце, яшчэ адное. Во, вось гэтае, мабыць, месца было пашкоджанае. Што трэба было адсканаваць. Паказваюць на те, що хтось навмисно пошкодив електростанцію. Для ремонту потрібно величезні обсяги ресурсів. А ми можемо? А що нам, бляха, дурним? Як то кажуть, дурная голова ногам покою не дає. Дик і тут я можу, кольки треба. Тільки кажи. А що гэта у нас тут? Было, не было, ці мне падалося. Поворот электрика машины кіравання Мілкі. Просто отсканували, добре. Ну хай буде. Ты, бля, серйозно, чи що? Так, і тут яшчэ штосьці. Так, турбіна не працуе. Яно кажа, там не працуе. Так. Чакай. То бок ты гэтым сваім сказала зараз, што трэба неверагодная колькасць ресурсаў, каб я ўсё ж таки просто ўзяў да адрамантаваў. Ці будаўнік чакаў не патрэбны. Ёсць адчуванне, што будаўнік патрэбны. А, вось толькі зараз мне далі ведаць, што мне трэба. 10 марганцевых, 10 стронца і 10 тытану. Усё. 10 марганцу, 10 стронцу, 10 тытану. Гаўно пытанне. Паляцелі. «10 марганцу, 10 стронцу, 10 тытану». Каб не забыць столькі яшчэ на гэтае. Зараз мы доплывем до сваёй базкі, там подзарадзімся.
Паглядзім стронцый, мы ўжо ведаем, з гэта матэрыял робіцца, марганец я ўжо не памятаю, но тытан вядомы з тытану. Паладзін, вітанкі, божахны, тут нейкія наркаманія, табе ў фракраях яго не хапае. Не, тут проста генетыка. Тут, дзякуй Богу, не наркаманія, я тут не пагажуся з табою. Так, а 10 тытану, гэта мне 30 трэба тытану знайсці будзе. 30 кавалачкаў малых. Так. Марганец, стронцый, тытан усяго па 10. Гэта зліткі. Зліткі. Гэта не кавалачкі. Так, мы там злавілі сабе крыху ежы, давай. Вады няма, але і не трэба пакуль што. Зараз нам толькі трэба будзе ўсё гэтае нарабіць. Так, глядзім. 2, 3, 4, 5. То бок у нас засталося 5 стронцыю. Можна паглядзець, ага, не пагляджу марганца колькі. Так, пайшлі тытан збіраць. Хаця, ну во што. Мы вось так яго пазбіраем, зараз нічога страшнага. Медь хай будзе. Мне падаецца, марганец са свінца ці нешта падобнае ён робіцца. Так, ух, блях, у нас тут срэбра, яшчэ гэтае гаўно тое. Так, погнали тытан збіраць. Тут у нас быў медь, падаецца, правда? Але я бачу, што і тытан маецца. Так, усё. Тытан упэўнена збіраем. Як ты тут працуеш? Ну, працуй. Мы пакуль што сабе, мабыць, пабудуем шафку, правда? Каб скінуць туды гэтае. Нейкая ніша. А на што ніша гэтая? Слухайце, уплывае. А, гэта яна з боку корпуса і проста акенца. Я зразумеў. Так, давай. Стоп. Вось сюды ж можам паскідаць. Угу. Так, сюди. Схавай, і гэта сюды. Ось так. О, кончу. Забираем. Титановая, 10 штук. По 5 штук яна толькі можа выдаваць, добра. Так, готово. Вось гэты цыркон, цыстон, незразумела як. Давай пойдем збіраць зараз, бо ён там у небяспечным месцы у нас. Дай тэп, ёб твою мать. Усё пузіка падрапаў. Что ты нервуешься? О, страляць пачаў. Мы схаваліся, ён страляе па нас. Придурак.
Так, я памятаю гэты элемент. Яшчэ быў доступны на дне, наколькі я разумею. Тут толькі адзін. А не, во яшчэ ёсць. Так, яно аўтаматычна збіраецца, гэта проста шыкоўна. На такой вось адлегласці. Так, што ты психуеш? Супакойся. Так, все. Трошки собрали, нібы хопіць, правда? Зараз поставим на пячаць. І марганец трэба будзе пашукаць, з чаго ён робіцца. Штосьці мне падказвае, што ён будзе рабіцца з гэтых зялёных элементаў, якія мы знаходзілі там, у атручанай зоне. Мне падавалася, ты казаў, што ў пятніцу будзе весёлая ферма. Не. Не, Паладзін, тут нейкі дайвінг-клуб. Ну і я вельмі хачу скончыць ужо сабнаўтыку. Я ж кажу, што панядзелак казаў, што яна такая, ведаеце, ну, зацягнута крыху, мне падаецца. Не шмат механікаў дадалі на конт. Так, змяняем марганцавая, пласталева, марганцавая, во, троэліт патрэбны. І штаба тытанова. А, чмурэць, так, атакаміт у нас ёсць, а троэліт. Я ўжо забыўся, як ён выглядае нават. То бок нам у любом выпадку тытан патрэбны. Штампаваць. Германии, со срэбрам. Так. Усё, 5 гэтых. А тытану патрэбна шмат. Тытану, адпаведна, будзе патрэбна ажно 20 гэтых. То бок, давайте шукаць тытан. І троэліт гэты, божах, на дзе троэліт? Так, тут свінец быў, медь. Дык, а ФС усё, гаўнавозы больш не пабачым, пабачыце, чаму не? Усё, фармінг-сімулятар добра ўсё. Не пераймайся. Мы ж, па-першае, завершым гэтую мапу, зелёнку. А потым пераскочым на новую. Просто зараз пауза праз тое, што надакучала і праглядаў было мала. Толькі праз гэтае. У меня ж апошні стрим, калі вось я казаў, што мы тупу пакуль што паузім фармінг-сімулятар, ён сабраў 13 праглядаў. Усяго, то бок, ну, ні пра што. Так, давай. Сюды домой. Так, ну што, паляцелі, колькі ў нас яшчэ тут будзе пячатацца яно. Давайте пачакаем, закінем яшчэ одну партыю і гэтае, і паплывем туды глыбока далёка. Можа і Лонгдар таксама на паузу, дык ён глядзіцца, ты што, Паладзін? У мяне апошнія
месяцы 3 па сутнасці падпісчыкі прыходзяць толькі з лонгдарку. Вось адзінае, што змянілася, гэта калі мы там стрымілі гэты Void Crew. Вось адзін падпісчык прыляцеў адтуль. Сабнаўтыка таксама другая прывабіла 2 чалавек. Я ж пра YouTube раптам што кажу. Вось, то бок. Ага, так, і давайте там. Все, працуй. Гэта мы скідаем, толькі не сюды, а вось сюды. І паляцелі туды на глыбіню, нам трэба ўсё гэтае зялёнае. Я ўжо забыўся, дзе гэта трыаніт, траэліт, што, як ён там завецца, гэты матэрыял. Я памятаю, што ён глыбока вельмі быў. Вельмі глыбока. Бачу кварц. А вось гэта зялёны той, правда? Дай праверу. Атакамид. Так, это зеленым. Гэта зеленый атакамид, гэта не тоем. Гэта кварц, зато все кварц. А может... Ой. Не-не-не, я сюда не хотел. Ну, а што яны такія нервовыя? Вось хто вас клікаў? Плывіце па сваіх справах. А то толькі выйшаў за межы мапы, ўсё, прилетелі. Хвалююцца яны. На маю думку, трэба стрыміць штосьці з папулярных катэгорый твіча, каб фарміць падпісотаў. Ой, не, паладзін. Тут вядома, што каб фарміць, каб развіваць, гэта трэба быць... як гэта, божах, нам нешта папулярнае сапраўды рабіць, так? Але папулярнае не проста у твічы, а папулярнае сярод беларусаў, гэта вельмі важна. Гэта атакамід жа ж, правда? Атакамід. А вось гэта ці не срэбра гэтае? Не, гэта тытан. Вось, а гэта вельмі вузенька, вельмі аўтарскі, скажем так. Таму па факце, шчыра кажу, вось за 2 гады колькі, ну амаль што, 1,5 гады. Не, чакаю, 2,5 гады ўжо стрымінг ідзе. Я высветліў для сябе толькі тое, што больш і лепш заходзяць тыя гульні, якія табе больш падабаюцца, то бок якія ты даеш эмоцыю людзям. Вось, яно больш уплывае на колькасць падпісчыкаў. Вось, ну і адпаведна... Так, тытан. Целестин. Во, зелёная, вось гэтая, мабыць. Таму для мяне пакуль што адзінае, так, мінералізованы клінкер. Гаўно гэта, бляха. Вось, гэта трэйліт гэты. Сядзі там наверсе, нікога не чапай. Гэты языка-крабы. Паскудныя. Жудасна яны выглядаюць. Літаральна як хэт-крабы, правда? Так. Трэба павярнуцца ў Аполлоніку. О, у нас тут каля Аполлоніку аж на 3.
Так, я не думаю, што сярэдні беларус вельмі адрозніваецца ад сярэдняга карыстальніка Твіча ў гэтым сэнсе. Не, сапраўды, адрозніваецца. Ютубская гэта... Пайшлі збіраць далей. Ютубская, напрыклад, аўдыторыя адрозніваецца ад твічоўскай. Таму што у Ютубе рэчы, якія звязаныя з інды-праектамі і з такімі рэчамі, напрыклад, як стрыміць магільшчык, яны ўвогуле не заходзяць. Незалежна на якой мове. А дадай да гэтага яшчэ і спецыфічнасць аўдыторыі, мовы. Пакрыцці гэта ўсё складана проста праз тое, што сапраўды карыстальнікаў вельмі мала. І табе трэба, ведаеш, як у гэтым, у рыбальстве, сетку закінуць нейкую такую шчыльную. Вось, шчыльную і пры гэтым яшчэ арыентаваную на адпаведнага карыстальніка. Ну, карацей, не проста гэта. У нас батарэйкі зараз ужо будуць высаджаны. Так, вось на тым баку будуць гэтыя зялёныя трыаліты, танзеліты. Вось, адзіная схема, якая працуе, настойлівасць. Настойліва працягваць рабіць працу, хай сабе, можа, і аднастайную, крыху надакучлівую, але без перапынку. І гэта адзінае, што стала прыносіць нейкі вынік. Так, усё. Вяртаемся. Цікава, ці мне гэтага хопіць на 10 як іх зовут, божых, на зліткаў? Ці не? Так, выбачаюся. Хвіліначку, літаральна. Зараз прыйдзецца адной рукою. Воу-воу-воу-воу-воу-воу, не то. Так, и вот так. Чекайте. Это бляхи. Асабістае тут нешта мяне турбуе. Выбачаюся, на паузу трэба паставіць. Так. Все, поплыли. Упс. В этой цемры не бажно ничего, хотя уже 300 метров засталось до нашей базы. 200. А я яшчэ не бачу яе. А вон нейкі ўваход ёсць ужо. Да ёб твою мать, за што ты зачапіўся ўжо?
Так. Сюды давай. Змяняем вось гэта, правда, маранцавае. Power offline. Серьезно. О, чекайте. А гэта ён выкарыстаў. Я зразумеў, гэта ён выкарыстаў тое, што тут было. Так, 26:31. Не, будаўніка я не хачу выкарыстоўваць, каб паменшыць сабе. А у меня одна турбіна стаіць? Няблага яна так дае. Колькі ты з мяне патрабуеш, турбінка? Медь, срэбра і тытан. Welcome aboard. Раз, два, три. Срэбра. Тытану тут нема, так? Меди, выбачаюся. Раз, два. Так, тут нема. Тут нема. О. Медь. Пойдем зробім яшчэ одну. Опачки. Все. Запрацавала як належыць. Connected. All systems online. Працэс пайшоў. Давай пап'ем. Скінем зараз гэта сюда. І гэта сюды. Гэта ж, слухайце, мне трэба з сабой мець 30 зліткаў, каб забяспечыць рамонт. То бок ашалець можна. Так, мне падаецца, трэба тытан шукаць, правда ж? Ёсць што сказаць? Нічога. Таму што тытан. Так. А ўвогуле няблага было б батарэйку зрабіць. А чаму ты не хочаш збіраць гэта? Во, медь мы подобрали. А чамусь ты тытан не захотел подбирать, дзіўна. Так, ну я тут уже шукаў. Трэба падумаць, дзе ўзяць батарэйку, бо у нас батарэйка зараз адкісне. Я пра тую, якая стаіць у нас у рэзанатары. Так, а гэта што? Тытан. 30 seconds. Ой. Ой-ой-ой-ой. Нешта я забыўся. Oxygen. Яшчэ 9. Опа. Так, забираем. Ці мы можем зрабіць яшчэ 5. Раз, два, три, 4, 5. Выдатна. Так, трэба будзе сюды павяртацца перыядычна. Так, скинуть сюди, так. Так, еще медяшку одну. Давай пошукаем.
Давай пошукаем ресурсы. Я не упевнений, що мені кварц потрібен. Але хай буде. Мені подається, мені його там не шмат. Так, треба подумати. Мені... Все, мені голом треба 2 батарейки зробити. Для ремонтника і для нашого резонатора. Welcome aboard, Captain. Так, батарейка. Раз, два. Видатно. Давай 5. Хоп. 3. Хоп. А чому у мене нема, чекай? Батарейка одна я тільки. Так, тут титан. Кварц, титан будем. Так, сюди. Готово. Так, а где батарейка? П'ять есть. Усё, треба 5 гэтых титановых. Давай глядим. 3. Так, яшчэ одну. Вось так. Усё, 10 ёсць. Нам трэба яшчэ стронцыю 10. Гэта у нас медная. Вось, 10 стронцыю будзе. Гэта я сюды скіну. Так, глядзім. Я гэта ўсё забяру адсюль. Выдатна. Усё, і тытановую мы закінем у іншае месца. Трэйліт. А, во яшчэ трэйліт. Так, на тебе батарейку. Дай мне одну батарейку. Вось і ўсё. Нас абсаланую табе. Так, мядзяшка. І усялякі брух. Готово. Па сутнасці нам засталось толькі пачакаць, пакуль у нас з'явіцца ўсё вось гэтае. Бо у нас ресурсы гэткія ёо. І перашкаджаюць, і не падабаецца. Так, а тут нема. Хаця, вось тут лепш сабраць, правда? 10, акурат такі тут 30 будзе. Вось так, давай зробім. Раз, два, три, 4, 5. Перекидываем сюда титан. Разом з гэтым. Стронцы скинули. Рэч, трэба вось гэтую дробязі.
Вось гэта скінуць. Так, тут якія яшчэ ёсць? Медь і шкло. Угу. І тытан. Каб быў парадак. І ось так. Оп. 10, 10 і 5 гэтых тытановых. І будзе нам шчасце. Засталося 3. Выдатна. Фінішная. Фінішная. Так, усё. Так, ежы у нас полно. Раз, два, три. Мы ўсё можем себе гэта запихнуть. Так, что забираем титан. Забираем стронцы, забираем марганец. Ці што гэта... Вось так вось робім. Хоп-хоп, хоп-хоп, хоп. Укомплектаваныя. Поляцелі. Captain. Летели, нас чекают ремонтные працы. Так, а дзе ж гэтая пабудова-то велічэзная? Так, ось яна ідзе наверх. Ага, во, мабыць, вось гэтая. Толькі з таго боку, правда, яна была турбіна гэтая? Тут не пашкоджана. Ось ён наш центр, і насупраць цэнтру было. Ось яна. Вось яна, маленечкая моя. Power plant repairs complete. Power plant overhaul complete. Bloom cleared. Ready for restart. Давай. Давай, я уже давно готова перезапускаться. Ёсть контакт. Alien power plant online. Turbine rotating. Output steady. Выдача стабильная, оживление обновлено. Бляха, страшно она запускается. Detecting activity at the Alien Observatory nearby. Обсерватория неподалеку. Give you a strong salvage claim.
А абсерваторыя гэта тое, што тырчэла над вадою. Вось гэта, не? Ух, бляха. А музыка кайфовая. Новая вагонь метан. Welcome aboard, Captain. Не ведаю, як у вашыя вушы, а мне ў вушы так басам лупіць. Ашалець проста. Але ж гэта не абсерваторыя, чакай, яна ж... О, блядь, а што вы робіце, а? Гэта контент 18+, ці што? А! Чакай, дзе гэтая бляха-муха? Абсерваторыя. Памятаю, мы залазілі на яе наверх. Памятаеце? Яна над... Ці то яна пад вадой была толькі, ці то над вадой яна таксама была. Халера. Так, гэтая плыня. Капец, тут эпік пацёк, ну. Ці яно недзе побач з гэтым. Штосьці, бляха, вось такое знаёмае, капец проста, абсерваторыя. Электрастанцыя, абсерваторыя. Во яна ж побач з намі. Вось гэта абсерваторыя мусіць быць. А ўваход тут як выглядае? Ён знізу? Пад вадою ці над вадою? Штосьці тут уваходу ніякага не бачу. Хто цябе чапаў? Во, вось тут я па ней абадзяўся. Бо яна мусіць быць. Пытанне толькі ў уваходзе. Тут нема. Так, чакаю, у Аполлонік трэба скочыць. Бо калі не тут, то ўнізе. Welcome aboard, Captain. Так, гэта што ў нас свеціцца такое? Гэта ж мы пасля сілкавання гэта ўключылі, правда? Што, вось тут у нас уваход, типу тут пасадкавая станцыя, пляцоўка нейкая. Так. Аксум Криптер. Працей ніхуя не зразумела. Мы тут былі, дарэчы. Гэта вось наша. Нормас. Мне падабаецца. Жодна жывая істота не парушыла спакой гэтага месца процягам нават 2 сталеццяў. Стагоддзяў. Вада абсерваторыі збагачана кісневымі барботерамі. Будь ласка, не прызвычайся да настолькі зручных умоў. Добрая парада. Нормас, яшчэ жартик уплялі сюды. Падвоеная сонечная сістэма. Ну, ў сэнсе зоркавая сістэма. А гэта ў нас планетарыум пайшоў. Патройная? Тут 3 зоркі, ля. Глядзіце, вось, гэта ж таксама зорка. Ашалець. Тварына памагаць аксум тэхналогіі бачыць космас.
Гэтая мапа туташняй зорнай сістэмы та найбліжшых зор, включна з пульсарам. Порівнюю з трансюрадовою базою знаних пульсарів. Estimating distance. Верхову відстань від Землі. Комета Аксум глибока технологія бачить смерть. Consult your noetic advice. Результати відтерміновані. З кимсь знову пока... Ах, ти с... Ну, короче, заблокував зараз увесь аналіз. Разумееце? А аксомы атрымліваецца, глядзячы вось на гэты сказ. Яны памерлі праз комету нейкую. Старый вагонь аксумы тэхналогіі бачыць дрэва. То бок дрэва было яшчэ да аксум, но гэта мы ведалі ўжо. То, што яшчэ да аксум гэтае дрэва тут існавала. Але памылкова лічылі, што гэта дрэва іх забіла. Каракарум, метан, вагонь старэ бачыць цікавыя. Так, пакуль мы там вывучалі гэты планетарый, у нас усё ночка прыйшла. Так, ну плывем да Ноа. Што гэта гаўно нам распавядзе? Чаму ён блакуе інфармацыю гэтую? Трэба адрамантавацца яшчэ. Вось так, пасля гэтага штучнаму інтэлекту давярай, правда? Калі ён будзе кіраваць сваім жыццём. Чуеш ты? Паскуда. Адлегласць ад зямлі. Бачу, што ваш ОЕП скіруў вас да мяне. Для разрахунку відстані да зямлі. Гатовы да вашых размоў. Памятайце, што ад вас залежыць 40 000 жыццёў. Так. Я маю поўны доступ до вашага псіхалагічнага профілю, і я ўпэўнены, што вы хочаце знаць праўду. Вы знаеце, што мы на зазуры, так, таму мала б ужо здагадацца, што мы за 14 светловых гадоў від найближчай фазовай брамы. Ваш ОЕП ідэнтыфікував пульсар у аксумскому планетарі як паасар, там не далей. Він розташовано поблизу галактичного ядра за 20 000 світлових гадоў ад Зямлі. Ми опинулися далі, ніж будь-яка інша людина у гісторії. Надії на порятунок чи повернення нема. Для того, каб цивілізація, яку ми тут розвиваємо, змогла вийти на зв'язок з рештою людства, знадобиться щонайменше вдвічі більше часу, ніж тривалость усієї задокументованої історії людства. Додавання подальшого аналізу до бази ранних ОЯП. I printed 26 colonists before the Sleep Bay drowned. Many of them more than once. І що? Welcome aboard. Чекай. Так і што? Ну сказаў ён, якая адлегласць, а на што гэта мне інфармацыя ў выніку? Калі яна не ўплывае ні на што для мяне. Што за халера? Так, што я там зачапіў сабе за... Гэты... Гэты чарцёж тут. Бесіш. Дык а далей што? Планетарий. Верхний аппарат, турбина, тепловая труба некая, экстрактор металлу. Экстрактор металлу, до речі, ми вивчали, нічого там не дало, в сенсі того, каб побудувати собі такі самі. Правда ж? Крапление настенное, божих, на якой важный гэта рисунок. Экстрактор металла. А не, есть экстрактор металла. Мінеральна речовина, визнав колішнього простіру.
Аксумська бактеріальна культура, якої ми знайшли 2 штуки. Тільки. Затишна ніша з панорамним горишним вокнем. Так. Усьо? Потужна літ. Цифра 2. Аніта, Рубіна. Рубіна перша, другу, Івандер перша. Мне падаецца, гэтыя скрынкі мы ж ужо знаходзілі ўсе, правда? Я вось толькі не разумею. It's a map of the local solar system and nearby stars, including a pulsar. Што гэта мне дае? Яшчэ 2 адаптацыі нейкія невядомыя. Я так разумею, у будучыні яно нешта для нас раскрые. Чакай, давай павернемся ў гэту абсерваторыю. Там штосьці яшчэ блішчыць. Цілкаванне маецца, правда, адсюль і заблішчала. Розецкі камень. Что это такое? Знизу нема походу. Труба, але нічога гэта не дае. А знізу? Можа, пячора якая ёсць. Погуленькі такія слупы, хутчэй, а не каналы. Серьезно? Мы так долго уже тут бодяемся. А наверсе? Ага, не пускаю. Так, наверсе ні халер нема. Знизу я так само пакуль не знайшоў. Давай паглядзім знизу. Там штосьці ёсць. Хтосьці там плавае. Сканіць нічога нема. Што гэта такое?
Чаму б не намаляваць нармалёвую браму? Так, зразумела. Зразумела, што нічога не зразумела. Я, шчыра кажучы, быў ужо упэўнены, што ўсё на гэтым. Але калі гэта ўсё, то яно мне не падабаецца. Дзякуй за фолоу. Самі Гролер. Дзякуй велічэзны. Субнаўціка забівае гледачоў. Самі Гролер, а наш чаму гэта цябе забанілі, што там такое? Чаму Шэрыбот забаніў самі? Якой халера, што адбываецца? Так, ну давай гэтае. Яшчэ раз заглянем сюды. Во, яшчэ і бот баніць, не кажы. А што ён там мог такога запосціць? Нешта не разумею. Яшчэ хоча набраць сабскрайбераў. Оборзел, бляха. Так, тут у нас что? Криптер помаранчевая, новая, аксум помаранчевая, зарастание. Комета бачить, вежа старое проживание. Так, это мы читали. Я что-то тут пропустил. Вот что вось гэтая пімпка. Ля, тут яшчэ штосьці. Архітектори, благаємо вас про допомогу. Світові дерева помирають, їхні інголи взивають до нас. Коріння дерев годує світ, а світ годує дерева. Вони потрібні одне одному, як ви потрібні нам. Але коріння гніє. Ядерне серце смяніє. Та надія. Знайдіть вепсів. Гени дерева допоможуть жити в них. Одновіть гэтае дрэва. Криптери спять під деревами. Яны вас бояться. У мові аксомів форма життя титанічного класу на горизонті окреслені як світове дерево. Статус місця невідомий. Оу! Оу, ля, мы скончили гульню. Дзякуємо за гульню. Можете і далі даследовать, будаваць і насалоджвацца гэтым светам, аднак вы дасяглі канца паточнага сюжэту, прагрэсіі дачаснага доступу. Шчыра дзякуємо вам за гру і спадзяваемся, што вы далучыцеся до нашага відкрытага працэса разработкі, протягом якога мы будем дапоўніваць гульню. Ваша підтримка для нас надзвичайно важлива, адже саме завдяки вашим відгукам ми вдосконалюємо наші гульні. Йо, повстали боти з попелу ядерного попела. І пайшла війна на знішэнне гледачоў. Ішла на десятигоддзя, але апошняя бітва забудзецца. Не ў будучыні, яна тут у наш час, сёння, уначы. І так будзе з кожнай гульняй. Так, Паладин, так будзе з кожнай гульняй. Апроч аватара. Я жартую. Так. Халера. Шэрыбот. Што там такое цікавае? Як, дарэчы, паглядзець, што Шэрыбот баніў? Таму што калі гэта ў нас... Я не ўмею гундосіць, гэта да гундосаў, калі ласка. Я так не зраблю. Па класіцы, па
Як гэта па канону. Гэта немагчыма. Так, але мы скончылі. Ой, у нас ні халера няма, ні ежы, нічога. Так, тут усе гэтыя вось дзіркі, яны вядуць сюды ў планетарый. Забань шэрагавота забаніць. Не, ну слухай, ён спраўляўся дагэтуль ідэальна. Я пагляджу, што можна зрабіць, каб разблакаваць, але незразумела вось, што ён там такое ўжо убачыў за спам. Спам гэта ж нейкая рэклама, правда? Гэта нейкая рэклама, якую можна было пісаць, але чаму чалавек падпісаўся спачатку, я не зразумеў, як гэта працуе. Так, паесці. Ой, чакай, а дзе ежа? Куды мы ежу кінулі? У нас ежы там мало, слухайце, паглядзіце. Бачыце? І вода скончылася, і ежа скончылася. Ну, вода шыё. А вось ежы дакладна няма ўжо, падаецца. Карацей, я з ботом буду разбірацца зараз ужо пасля стрыму, але мы завершылі гульню. Вось такія справы у нас. Так. З бопілу ядернага лагадзіў. Так. Добра, шаноўныя, гульня скончана. Усім велічэзны дзякуй. Гуляцца далей мы не будзем, таму што у нас дзеля пабудоў і крафтингу і, як ён назавецца, чакай, гульні, якія патрабуюць пастаяннага грынду, грынялкі. Гэта мы будзем рабіць у фармінг-сімулятары. Дык а сюжэт гульні ў чым? Што ты зрабіў? Ну, карацей, глядзіце. Мы трэцяя цывілізацыя, якая сюда прыйшла на гэтую планету, каб яе засяляць. То бок да нас было две. Аксум наймагутнейшая, там была яшчэ адна, якая тыпу проста праслізнула паўз нас. Невядома. На пачатку гульні нам было вядома, што дрэва, якое ў нас ёсць і завецца светавым дрэвам. Чакайце, зараз мы усплывем на паверхню. Оба. А дзе Аполлонік? Да і похер на яго. Вось гэтае дрэва існавала, і тыпу яно для нас было варожым. Тыпу яно нас забівала, у яго быў нейкі вірус, які нас крыцей лупендзіў і гэтак далей. І вось гэта ўся наша чалавечая экспедыцыя, якая на працягу 200 гадоў ужо існавала, яна пакутавала праз гэтае, то бок яны спачатку адчувалі сябе шалёнымі, яны падпарадкаваліся потым гэтаму дрэву, вось, і гэтак далей, і гэтак далей, і гэтак далей. Напрыканцы гульні ўжо стала вядома, што дрэва гэта з'яўляецца часткай цывілізацыі першай, якая тут жыве, і гэтак далей. І апошняе гэтае слова, якія мы атрымалі ад аксумаў, гэтыя дрэвы распаўсюджаныя па галактыцы, па сусвету ўсяму, і адпавядаюць па сутнасці за наяўнасць жыцця. То бок гэта па сутнасці атрымліваецца нейкая ці то крыпта, як там было сказана, таму што унізе пад дрэвам ёсць крыпта, дзе хаваюцца пахаваныя іншапланетнікі, аксумы. Альбо гэта будзе асобная жывая істота. Гэта невядома, гэта яшчэ наперадзе. Колькі еўра выкінуў на што?
Колькі еўра на гульню маеш на ўвазе? Я нічога не выдаткаваў на гульню. Яна даступная была ў геймпасе, таму усё як халера. Ну вось зорная сістэма так. А гэта не ўвесь сюжэт, гэта толькі тое, што далі ў Early Access, так? Гэта толькі тое, што далі на пачатку. Того, калі будзе нейкае вялікае абнаўленне, там можа прасунецца сюжэт далей. Ну, шчыра кажучы, інтрыгуюча было, таму што ўсё ж такі распрацоўшчыкі майстровыя. Яны яшчэ ў першай частцы менавіта такі саспенс, такую подводку под гэтую гісторыю рабілі, і ў іх атрымалася там. Я ўпэўнены, што штосьці тут таксама будзе зроблена прышпільна, і мы пабачым гэтым Аксумаў. Вось, пазмагаемся з істотамі, якія, як яны казалі, нас вельмі баяцца, і таму, мабыць, нам трэба быць з імі асцярожнымі. Вось. Але гэта наперадзе. Сколькі выкінуў еўра? Ну, ўжо сказаў, што я яе не набываў, я яе гуляю праз Xbox. Распрацоўшчыкі падводку рабілі. Паскуднікі якія, ты паглядзі. Яшчэ і выкруціць злову мае могуць, як ім заўгодна. Падвялі нас да гэтай кропкі сюжэтнай. Гэта маецца на ўвазе. Усё, крацей, шаноўныя, пойдзем у рэйд. Пойдзем у рэйд на Твічы, на Ютубе проста завершым. Як заўсёды, падтрымлівайце вольны беларус, падтрымлівайце Украіны. Я не ўпэўнены, што мы будзем з вамі гуляцца яшчэ заўтра раніцаю, але такая магчымасць ёсць. Нічога не абяцаю, будзе настрой, будзе гульня. Не будзе настрою, гульні не будзе. Вось, буду адпачываць, у мяне тут яшчэ ёсць прышпільны такі занятак. Я сабе вырашыў не прыбіральню, Эклерчык, вітаначкі, шукала золата, знайшла платыну. Дзякую за кантэнт сваёй мовы, дуже прыемна слухаць. Дуже прыемна мне цябе бачыць сярод нашых гледачоў, вельмі прыемна. Калі што, падпісвайся, фолоўся, таму што мы тут разам з вашымі грамадзянамі, з украінцамі вельмі часта камунікуем, асабліва калі гэта тычыцца лонг-дарку. Чамусьці вось украінцы да мяне заходзяць менавіта на лонг-дарк. Вось, і мы з імі тут часам размовы ведзем усялякі, так што з задавальненнем з табою таксама паразмаўляем. Вось, забыўся прыбіральню, я сабе столю зрабіў новую. Вось, мінерал купіць. І мінерал купіць, дарэчы, Алекс заедзе на выходныя, кажа, наступнае, і там будзе гэтая гарбатку папім. Ён піва, я гарбатку. Вось. Бот забаніць. Дзякуй, Клерчык, дзякуй. Вось, бачыш, не баніць, то бок штосьці там самі Гройлер нешта зрабіў, штосьці там такое цікавае. Трэба будзе паглядзець усё ж такі, як гэта ён у неміласць трапіў да шэрага боту. Вось. Вось, мяняю столю у прыбіральні, то бок у мяне было ніводнай крыніца святла на столі, потому што на сцяне вісеў, а я крацей святло павесіў. Паглядзець потым Fight Details. Чакай, паладзін. Far Cry. Ага, усё, гляжу. Слухайце, а чаму Far Cry заўтра не пастрыміць зранку? Мне падаецца, гульня добра заходзіць людзям. Паглядзім. Дзякуй велічэзны, паладзін, дзякуй. Мне дапамагло, а ў мяне вылеты былі часцей, амаль кожна паўгадзіны. Ну, гэта сувора. Дарэчы, пасля таго, як мы сумяшчальнасць зрабілі, памятаеш, як казаў мне Old School на ютубчыку, перастала вылятаць, але там гадзінку мы пагулялі літаральна. Вось, ну паглядзім, крацей, так. Добра, шаноўныя мае любімыя, даражэнькія і гэтак далей. Я буду рабіць столі ў прыбіральні, я буду займацца яшчэ сваімі справамі. Магчыма, пабачымся заўтра раніцаю. Вось. Як заўсёды, падтрымлівайце вольны беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Мы з вамі пабачымся даволі хутка. Надоўга не развітваемся. Усім пакуль.